Вітаю, шановнае спадарства, вы на сумесным стрыме радыёрацыі канала Пара. Гэта прамы эфір, і сёння з намі на прамой сувязі заснавальнік белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю. Добрый вечер. Ну што ж, паважаны гледачы, нагадаю, мы працуем у прамым эфіры, таму калі ёсць пытанні альбо з'явяцца падчас нашай размовы, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. Ну што ж, Сергей, давайте пачнем з першага пытання. Беспілотнік трапіў у беларускі аўтобус на тэрыторыі Расіі, пацярпелі некалькі беларускіх дзетак. Адна жанчына загінула, прапаганда адразу пачала казаць, што гэта украінскі дрон, вінаватыя украінцы. Лукашенко сёння таксама заявіў, што гэта быў украінскі дрон, але там нейкае расследаванне праводзіць. Давайте мы послухаем ваше меркаванне. Што вы думаеце па ўсёй гэтай сітуацыі? Некалькі беларускіх дзетак. Ну, ситуация, глядите, я почал трохи ранее, з моменту, коли Лукашенко попросив пробачення в Зеленського. Я так розумію, вот эта кропка адліку, від якої треба стартувати. Москва не стала довго чекати, яна вельми хутко відреагувала. То бок, відаць, у їх давно вже накипає на союзничка на Лукашенко. Яны на яго ускладали нейкія спадзяванні, а ён не выконвае тое, што ім трэба. То, адпаведна, вот яны вырашылі дзейнічаць як бы так, як яны лічаць патрэбным. Я ўжо сутыкнуўся з тым, што падрыхтаваная, непадрыхтаваная, не ведаю, у беларускіх сацыяльных сетках ужо пайшла хваля нейкіх карцінак, што, маўляў, беларус бей бандеровскую мразь, что-то такое. То бок это трэба разумець, што это одно і тое ж псо, і псо, прычым это самае расійскае. Глядзіце, там, калі пачаць разбіраць тэхнічныя нюансы менавіта па аўтобусу, які нам паказалі, калі б яны яго не паказалі, то, дарэчы, было б, напэўна, для іх лепей. Таму што тады б кожны сам сабе дадумываў, нешта дамалёўваў. А так мы з вами бачым, што работала абсалютна невялікая колькасць выбуховых рэчыва. То есть, то бок тое, што паведамляе Россия, что это БПЛА самолетного типу. Самый маленький БПЛА самолетного типу несе минимум у тротиловом эквиваленте 3 килограмма. То бок, а тут мы бачим с вами, 3 шибы выбиты и все, да. То бок явно это ті ФПВ работала, ті нешта такое дробное зусім. Больш таго, глядзіце, вот калі б это было реальное БПЛА самолетного типа, то там бы от автобуса было б на ім відаць, что это реально выбухнуло вельмі моцна. А так это некое такое кропкавае, мэтавае. Ну и Россия, відаць, адразу скарыстоўвае ў сваіх мэтах. Глядзіце, Лукашенко ж, у прынцыпе, заява-то яго таксама хітрая, што, маўляў, вот мы разбярэмся, лепш самі прызнавайцеся. Ну и тут же, відаць, для Москвы ўсё ж таки адразу падпісвае, что типа, украинцы вытанкали, что трымаецеся, да, это мы ведаем, что это вы. Хотя никто не ведает, что это яны. Ну, але ж Лукашенко и ўсё ягонае атачэнне гуляе по расійскіх правілах. Глядзіце, адразу беларускі МЗС выставіў ноту пратэста да Украіны. Я нагадаю, калі з беларускага боку ляцелі ракеты, памятаеце, іх тады ці то 720, недзе столькі налічылі, да? І я заўсёды тады цікавіўся, чаму Украіна, украінскі МЗС, чаму ён не выказвае, дзе ягоныя ноты. То бок Украіна, як бы так, з разуменнем ставілася, што беларусы тут усё роўна ні пры чым, таму дарма не трэба, як бы так, ацвяліць это МЗС беларускі. А вот зараз беларускі МЗС як бы адыгрывае па поўнай для Москвы, для таго, каб паказаць, як яны абураныя. Глядзіце, а ўнутры тэндэнцыя, я так зразумеў, частка, то бок метадычка поступила ідэолагам не одна і тая ж. Некаторыя, напрыклад, і сам Лукашенко пачаў закидывать, типа, а чаго паехалі, маўляў, у Расіі вайна, чаго туды пасунуліся, дома трэба сидзець. Што, маўляў, дома хапае футбольнага поля, чё это трэба ехаць на край свету, каб футбол пагуляцца. Дарэчы, забаранілі ж сённяшняга дня, забараніў выязджаць дзецям за межы Беларусі без там нейкай патрэбы. Да. То бок усе разумеюць практычна, што это расійская правакацыя, але ж, як бы паказваюць пальцы на Украіну, таму што Расіі так выгодна. Ну і беларусы, натуральна, паколькі залежныя ад Расіі, то як бы так ківаюць у бок Расіі. Сергей, вось літаральна некалькі тыдняў таму з вашай дапамогай была раскрыта правакацыя, якая планавалася таксама, калі не памыляюся, ў Мазыры.
Вось, і тут літаральна праз некалькі тыдняў адбываецца вось такое. Ці чакаць нам і надалей якіхсьці падобных правакацый, ці гэта будзе залежаць ад таго, што скажа Лукашенко ў адказ вось на гэты падрыў аўтобуса, які адбыўся? Ну, глядзіце, ну тут же ж разлічана зноў-такі на тое, што беларусы абурацца, беларусы як бы так перавараць у сабе ўнутры, і это выплеснецца, калі будзе чарговая правакацыя расіян пад выглядам, што это зрабілі украінцы, то быццам бы это мусіць накапіцца, і беларусы мусяць памяняць сваё стаўленне да удзелу Беларусі ў вайне супраць Украіны. То бок я так разумею, што это будзе ланцужок. Сапраўды нам удалося прадухіліць, і я асцерагаюся, што это была такая сур'ёзная, вельмі сур'ёзная правакацыя, таму што я нагадаю, у Мазыры па лініі міністэрства здраваахвярнення пачалі выладкоўваць барадатых санітараў чамусьці. Барадатыя санітары, як бы так дзяўчаты заўважылі, што чамусьці яны пастаянна ездзяць пісталетамі. Потым як бы так паспрабавалі разгаварыць гэтых санітараў, не гаваркі, а вот як бы так з дзяўчатамі наадварот рассталі і пачалі, прызналіся, што вагнераўцы, да. Толькі вот пытанне, чые это вагнераўцы? Это тыя вагнераўцы былі, якія легалізаваныя ў Беларусі, якія засталіся? Ці это ўсё ж такі вагнераўцы, як бы так, маскоўскай пашлыбу, ці это свабодныя электроны, якія засталіся ні туды, ні сюды? Таму што, глядзіце, другі вельмі такі сур'ёзны сімптом было тое, што багата, это не толькі ў Мазыры, багата куды завезлі бы то самае перфатран, это птушная кроў. Я нагадаю, это птушная кроў, это без плазмы, яна захоўваецца замарожанай, яна не ўсім падыходзіць, але ж яна як бы так, ну вот у якасці першага сродка менавіта пры вялікай колькасці параненых прымяняецца. Але ж от барадатых санітараў мы па Гомельшчыне па ўсёй праверылі, і аказалася, што яны толькі ў Мазыры. А тут, глядзіце, якраз магло вот адбыцца тое, што, скажем так, прылецеў бы нейкі беспілотнік з незгараемай візіткай Яраша на барту, да. Сказалі б, што это украінскі, але ж прылецеў бы ён, напэўна, па мазырскаму НПЗ. Вот вам сур'ёзнейшая правакацыя, якая б, як русакі спадзяваліся, магла б усё ж такі беларусаў падштурхнуць да нянавісці да украінцаў. Так што, калі маеце это самае, вот нашы слухачы, калі маеце нейкую інфармацыю, то калі ласка паведамляйце, магчыма, нам удасца разам з вами ўсё ж такі прыдухіліць Беларусі тут цягванне вайну. Я нагадаю, што Беларусь у нас адна, незалежна ад таго, мы зараз у межах Беларусі ці па-за межамі. Ну, я таксама нагадаю, паважаны гледачы, што гэта сумесны прамы эфір радыёрацыі і канала Пара. Таму калі у вас ёсць пытанні, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа і, канешне, стаўце падабайкі і падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Нагадаю, што мы ў прамым эфіры, самыя цікавыя пытанні я агучу. Сергей, вось вы ўжо ўзгадалі, што Лукашенко некалькі дзён таму назад папрасіў прабачэння ў Зеленскага. Ён сказаў, што я недзе перагнуў палку, але гэта быў адказ на вось гэтыя ягоныя недарэчныя заявы пра 500 цэляў, мы ведаем, і так далей, і так далей. Калі Владзімір Александрович пакрыўдзіўся, я выбачаюся за гэтыя словы. Во як, даволі нечакана, праўда, калі там некалькі месяцаў таму ён казаў, што там гніда і іншыя такія непрыемныя словы у адрас прэзідэнта Украіны, а тут кажа ўжо Владзімір Александрович, нечакана. А гэта што было? Сергей, гэта вось што было за такое выбачэнне? Евген, я б зноўку падсумаваўшы, не з прабачэння, не на прабачэнне акцэнтаваў увагу на тым, што Лукашенко полюбіў апошнім часам этот доўгі інтэрв'ю, дзе ён можа, скажем так, данесці як бы так у доўгім тэксце, каб кожны зацікаўлены, у кім Лукашенко зацікаўлены, мог знайсці нейкі фрагмент для сябе. Вот глядзіце, напрыклад, у арабах вот этот артыкул з Лукашенком быў, скажем так, цітраваны абсалютна інакш. То бок іх якраз зачапіла, яны пачулі, і яны так і напісалі, што Лукашенко сказаў, што тое, што адбываецца ў сектары Газа, это геноцид. То бок это для іх спецыяльна было, спецыяльны месседж для іх. А для Украіны вот быў месседж, што ён просіць прабачэння, і што ён разумее, што украінская армія на парадак на галаву мацнейшая за беларускую, і што ўвогуле ўся Беларусь адкрытая для Украіны, то бок ён прызнае, што абсалютна не збіраецца ваяваць. Ну, але ж тут, глядзіце, трэба сказаць для шчырасці, што да, што Лукашенко шукае
Ён зараз як найменшую моц мае. Скажем, ён слабы незвычайна. І я вот на сённяшні дзень, як бы так вот толькі свежае гаварыў недавно з украінскімі афіцэрамі, яны вельмі здзіўленыя ўсё ж такі, што адбыўся візіт Ціханаўскай ў Кіеў. Яны кажуць, што Лукашенко такі слабы, а яму супрацьвагу выставляюць увогуле ніякую. То бок Ціханаўскай не ёсць альтэрнатыва, это нават украінцы разумеюць. Разумееце, вот у чым бяда. А вяртаючыся да Лукашэнкі, ён сапраўды проста шукае для сябе ролі пасярэдніка ў любым міжнародным працэсе. Таму што ён разумее, што ідзе развязка беларуска-расійскай акупацыі супраць Украіны, ідзе да перамір'я, ён это прагназуе, ён пра гэта не першы раз гаворыць. І ён разумее, што як толькі ў Пуціна будуць свабодныя рукі ад Украіны, што Пуцін сур'ёзна з'явіцца ім. Зменай улады якраз у Беларусі. Это яго вельмі засмучвае і насцярожвае. Таму ён усяляк, як у той вужака на патэльні, шчыміцца хаця б убіцца куды-небудзь, каб, скажем так, каб выступаць пасярэднікам. Яму ўсё роўна. Ён же і Трампу расказваў, што ён можа быць талмачом і да Сі Цзіньпіня, і да Пуціна, і да Зеленскага. Ну і зараз ён як бы так стараецца сцвердзіць у арабскім свеце, што ён можа і выступаць і там як пасярэднік, як перакладчык, што хоча і хто чого разумее. Сергей, ну вось калі вы кажаце, што яго турбуе будучыня, калі скончыцца вайна, ён возьмецца за Беларусь, а тады чаму ён зараз і ўвогуле, так званыя ўлады Беларусі зараз не звяртаюць увагу на вось гэту навалу расейцаў? Бо там ёсць інфармацыя, што там кожная 10-я кватэра, купленая ў Менску, гэта расейцы купляюць. Ёсць інфармацыя, што новыя ЖК, якія зараз здаюцца, там амаль па 80% кватэр выкупляюць расейцы. Яны зараз масава пераязджаюць жыць у Беларусь, не толькі ў Менск, але там і невялічкія гарады, там такія як Маладзечна, Барысаў, купляюць там кватэры, працуюць удалённа. Чаму ён на гэта не звяртае ўвагу? Тут же вельмі важна, хто яму, скажем так, кладзе на стол інфармацыю, даклад кладзе. І да чыйго дакладу ён сур'ёзна ставіцца. Тут глядзіце, з аднаго боку, яны нават калі планавалі ў свой час завесці 600 000 кітайцаў, то яны як бы зыходзілі з таго, што я не ведаю, з падлікаў яны лічылі, што калі будзе значна больш за 5%, то типа беларусы не перавараць кітайцаў. Таму яны абмежавалі як бы на тым этапе абмежавалі у 600 000. Я, правда, разумею, што не паехала столькі кітайцаў, нікога это не зацікавіла прапанова. Зараз з русакамі, глядзіце, з аднаго боку, скажем так, калі б у нас былі дзяржаўнікі сярод кіраўніцтва Беларусі, то натуральна яны паднялі пытанне. Таму што, глядзіце, зараз працоўная сіла это туркмены, узбекі. Тыя ж пакістанцы, якіх Лукашенко планаваў 150 000 запрасіць, не паехалі. То бок іх не вельмі натхняе. Там колькі іх 580 чалавек прыехала, і тыя рассмакталіся недзе то самае. Пакістан запытваецца дзе. А яны, оказывается, ўжо ў Еўропу уцяклі, скарыстаўшыся беларускімі візамі, падаўшыся як бежанцы. То бок, такое сабе. То бок улады дабіліся таго, што выціснуўшы з Беларусі вельмі багата нацыянальна свядомых, яны дабіліся таго, што работаць няма каму, няма рабочых рук. І таму яны сутаргава шукаюць. З русакамі, глядзі, з аднаго боку ёсць, я ведаю, што афіцэры ёсць як бы толковыя ў розных ведомствах беларускіх, якія разумеюць, што эту пагрозу. І што калі іх сапраўды як бы так набярэцца адсотак этих свежа наехаўшых, я не маю на ўвазе тых рускіх па нацыянальнасці, якія жывуць у Беларусі некалькі пакаленняў, то я вам скажу, што я багата ведаю, у каго з гэтых рускіх сем'яў уже дзеці давно записываются беларусамі, нормально, гарманічна сябе пачуваюць беларусамі і маўчаць, што яны рускія. А я маю на ўвазе якраз этих свежа панаехаўшых. Якраз і мінчукі жаляцца, што яны нахабныя, яны такія разбэшчаныя, маўляў, на грошы прывыклі, што яны маюць вялікія грошы, то можна здзекавацца ў тым ліку і з беларускай мовы, увогуле з беларусаў здзекавацца. Такое сабе. Так вяртаючыся да таго, што тут вельмі важна, хто, скажем так, заносіць даклад Лукашенку на стол. Адна з канцэпцый ёсць таго, што да нас едуць якраз тыя багатыя расіяне, якія жывуць на дывідэнды.
То бок яны потым куплялі акцыі ў там розных, ну, скажем так, паспяховых на сённяшняй у рознай ступені паспяховасці, як бы так, кампаній і жывуць на гэтыя адсоткі, то вот Лукашэнку якраз падаюць у тым ліку і камітэт дзяржбяспекі, да, про тое, што это вельмі пазітыўны працэс, што это якраз едуць людзі з грашыма, і што это вельмі цудоўна, і нам нацыяналізм не трэба, таму што нацыяналізм это кепска. А мы вот такая вот держава корпорация, добро усім, як бы так, хорошим людям, да. Ну это вот, калі мы узгадаем, недавно было интервью з Ліпсісом, ён прыкладна пра, ну не ён першы пра это гаворыць, што калі Беларусь вот стане якраз выцягне на сябе расіяны, тых, якія зарабілі, як бы так, вялікі, зарабілі, накралі, там, я не ведаю, рознай ступені, як бы так, справядлівасці тыя грошы. Але ж тым не менш, калі яны перабяруцца ў Беларусь, то для Беларусі это вельмі пазітыўна. Што тут пазітыўнага, я не ведаю. Таму што, глядзіце, Лукашенко за 30 гадоў свайго кіравання не змог стварыць нацыю. То бок, падобна, вот, гледзячы на вот сённяшні гэты канцэпт дзяржавы як карпорацыя для нейкіх заможных людзей, то бок, это яны не спрабавалі рабіць нацыю, вот у чым сэнс. Для іх усё беларускае, это як бы так не сваё, это чужое. Таму, разумееце, ну, як уж за 30 гадоў, вот, маючы такую гісторыю, як у нас, з Вялікім княствам літоўскім, з Полацкім княствам, як бы з грунвальдскімі бітвамі, з усім, ну, цэлыя такія пласты гісторыі, што на этом уже нацыю можна падымаць. Не. І тое ж самае датычыць бізнеса. Хто замінаў, хто замінаў, як бы так, развіваць свой бізнес? Хто замінаў скласціся свайму беларускаму алігархату? Я памятаю, калі вот у 90-х, узгадайце ж, было сярод бізнеса, як бы так, нармальных і свядомых, таго ж Палюховіча узгадваю, з Дайновай, як бы так багата было тых, хто мог развіцца, мог стаць, як бы так, нацыянальнай магнатэрыяй. Хто не даў это зрабіць? Ну, хто? Той самы, да, хто баіцца ўсёй. А вот зараз яны запускаюць этих чужых людзей з чужымі грашыма, спадзяванне. Но мы ж з вами бачым, што лукашэнкаўскі праект не самаакупаемы. То бок, вот сённяшняя Беларусь, як одно вялікае прадпрыемства, яна не самаакупаемая. Вот у чым бяда. То бок, вот это перакос на утрыманне, скажем так, сілавога блоку, які абсалютна не патрэбны. Нам не патрэбна Міністэрства ўнутраных спраў у 2 разы большае, чым Міністэрства абароны. Я нагадаю, што Міністэрства абароны звычайна адпавядае за вонкавы перыметр, а Міністэрства ўнутраных спраў якраз пільнуе тушку этого кіраўнічка ад свайго народу. Так вот, у нас тушку пільнуе ў 2 разы болей, чым ад вонкавых ворагаў. МУС у нас каля 130 тысяч, а Міністэрства абароны каля 65. То вот этой перакосы, яны як бы так і забіваюць усё, што беларусы, як бы так, мы прывучаныя, як бы падаткі плаціць, усё нармальна, законапаслухмяныя, але ж это яўна не хапае. І глядзіце, зараз Расія грошаў не дае, ужо пра гэты крэдыт на імпартазамяшчэнне, які там Пуцін абяцаў недзе, ужо, напэўна, ну, летні 1,5 гады, трошку меней, да, то зараз яго ўжо нават не абмяркоўваюць. А Лукашенко аббегаў усе краіны, і азіяцкія даступныя яму, і афрыканскія, і ўсё, што заўгодна ў пошуках грошай, натуральна, ён не знайшоў нікога, хто стане ўкладаць у ягоную сённяшнюю эканоміку. Таму я паўтаруся, зараз Лукашенко як ніколі слабы, да, от словамі украінскага афіцера. А яму выставілі ў альтэрнатыву як бы ніякую. Ну што ж, паважаныя гледачы, я нагадаю, мы працуем у прамым эфіры, гэта сумесны стрым канала Пара і радыё Рацыя. Так што пішыце вашы пытанні да Сяргея у любы з чатаў, самае цікавае абавязкова агучу і атрымаем адказ ад Сяргея. Таксама стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна. Сяргей, давайте перайдзем да пытання, ёсць некалькі пытанняў ад нашых гледачоў. Што рэальна пачнецца ў Беларусі летам? І другое пытанне падобнае, што можа адбыцца ў Беларусі гэтым летам, а то ў воздухе штосьці павісла. Ці ёсць у вас адчуванне, што штосьці летам павінна адбыцца? Ну, не летом, я думаю, што не хутчэй, чым восень, можа нават і пад зіму. Таму што сур'ёзна, калі вот зараз глядзіце, вот сённяшнія масіраваныя, што украінцы ўсё ж такі навучыліся абдурваць расійскую супрацьпаветраную абарону, яны ж раней не маглі перагрузіць, таму што на Маскве было засяроджана дуже багата сродкаў супрацьпаветранай абароны. А вот украінцы ўсё ж такі падабралі алгарытмы, як прабіць тыя дзюрачкі.
Причем мэтанакіравана, глядзіце, яны ж не лупяць по ўсёй Москве, як это Россия робіць. Яны ж лупяць мэтава по Капотні по той же. Менавіта по НПЗ, а я нагадаю, что у Капотні НПЗ вельмі такі значна сур'ёзны. Вот наши два НПЗ разом беларускія, яны за год перапрацоўваюць недзе 18, ну, может быть, 19 до 20 миллионов тонн. А один завод у Капотні НПЗ толькі перапрацоўвае 12 миллионов. То бок, разумееце, калі вот зараз завод у Капотні выведзены со строю, скажем так, то ну, русакі яго хутка не адновяць. І глядзіце, адразу прэзідэнт Зеленскі выйшаў з прапановай да Пуціна, што давайте заключаць мірнае пагадненне, тому што мы працягнем. Тут не ўсё так проста, тут трэба таксама разумець, што за зіму Расія нанесла вельмі сур'ёзныя страты для украінскай энергасістэмы, этой теплоэнерго. То бок эта зима вот для украінцаў была холодная, и наступная, як бы так можа казацца, яшчэ больш холодная, потому что ну, русакі працягнуць эту тэндэнцыю. Але ж ну, вот зараз тое, што зрабіла Украіна, калісьці, разумееце, вот з часоў Наполеона, Гітлера лічылася, што Россию завоевать немагчыма за якраз вот этой вялізнай тэрыторыі. То зараз якраз вот эта вялізная тэрыторыя, яна робіцца наадварот як праклён. Паспрабуйте ўпільнаваць усю эту вялізную тэрыторыю. А яно ж вот, калі ты выходзіш з раніцы ў сваім якім-небудзь Саратаве і бачыш, што ў тебе гарыць НПЗ, і ты разумееш, хто это зрабіў, то неяк вот не так радасна на душы, як калі по тэлевізору паказваеш Крым наш. Вось, Сергей, вы, да рэчы, узгадалі пра гэтыя пылаючыя заводы ў Расіі, у самой Маскве ўжо вось 2 дні яны пылаюць. Ці ёсць вось гэта такім, знаеце, сігнал і для таго самага Лукашэнкі, які там да гэтага 4 гады казаў, што зараз там 2-3 дні, некалькі тыдняў, 2-3 месяцы, а тут ён вот літаральна пазаўчора сказаў, што ну не, мы, напэўна, у нас не атрымаецца выстаяць, калі Украіна пойдзе, у нас такая вялікая мяжа, і вось 500 цэляў там яны ўжо вызначылі, і тут там літаральна праз дзень пачынаюць гарэць НПЗ у Маскве. Ці захваляваліся ў Менску пасля гэтых атак? У Менску давно захваляваліся. У Менску давно бачыць, як гараць НПЗ. Это зараз у Москве, а вот тыя ж удары по Піцеру. Калі глядзіце, калі іміджава для Пуціна, ён праводзіць эканамічны форум, а тут бац, як бы так гарыць под Піцерам, да. То бок Лукашенко давно захваляваўся, калі ён бачыў, што гэтыя заводы на Кубані, на той же ж, яны бачаць, што ў Крыму адбываецца. То бок яны бачаць, што украінцы як бы так освоили, скажем, новые алгоритмы новой войны цяперашняга часу. Не той войны, до якой мы рыхтаваліся заўсёды, это война мінулага стагоддзя. Тому что оно вельмі адрозніваецца, я вот вам шчыра прызнаюся, не то, что нават 14-15, вот калі в Украине, да, а нават 22, что там, 24 и 26, вот зараз яны настолько адрозніваюцца. То бок эта война уже абсолютно іншага ўзроўня, абсолютно іншыя тэхналогіі, абсолютно іншыя падыходы. Ну, да рэчы, вось сённяшняя атака так званых гусей на Расію, я чытаў, калі не памыляюся, каля 1000 дронаў паляцела з украінскай тэрыторыі. Гэта ўпершыню за ўсе гады вайны па колькасці больш, чым запусціла Расія на тэрыторыю Украіны. Сергей, гэта пра што кажа? Што ўсё, Украіна перацягвае на свой бок перавагу, і зараз расейцам трэба трымацца, і гэта толькі пачатак? Это сапраўды толькі пачатак. Украіна, маючы меншы патэнцыял людскі і вытворчы, здолела выйсці на вытворчасць такой колькасці ўсіх тых малой авіяцыі, умоўна назовем БПЛА, ўсё астатняе, што яны ўжо перавышаюць па колькасці тое, што Расія можа выставляць кожны дзень. Это раз. Другое, глядзіце, Украіна вяла падрыхтоўчыя. Я яшчэ у мінулым годзе казаў, што Украіна рыхтуе вызвалення Крыма прыкладна по такой же методыцы, як гэта хацелі русакі з усёй Украіны. Яны ж спадзяваліся, калі яны выносілі якраз энергасістэму украінскую зімой, яны спадзяваліся, што украінцы самі падымуцца і патрабуюць ад Зеленскага типа завяршай вайну, здавай, што там это Путін патрабуе, бо мы ўжо акалелі. А вот зараз, глядзіце, я яшчэ летась звярнуў увагу, што мэтанакіравана Украіна выбівае расійскі флот. Российский флот уже стал это сухопутным по сутности в процессе эволюции, да, бо жить хочется. Раз. А другое, як бы так, что Украина мэтанакіравана выбивала супрацьпаветраную оборону Крыма.
То бок это ўсё сведчыла пра то, што ідзе падрыхтоўка да чагосьці сур'ёзнага. Зараз глядзіце, у прынцыпе, з прызнаннем таго ж Мадзяра, усіх астатніх, ды не толькі, я так разумею, што ўжо багата хто, нават я, это самы Белецкі з сваім гэтым Азовам, а яны ўжо асвоілі, это самае, яны кашмараць русакоў на адлегласці ўсю іхнюю лагістыку 50-100 кіламетраў, нават болей. То бок русакі не могуць нават зараз нармальна падвесці боезапас, боекомплект, тому что все это простреливается украинскими дронами. И вот зараз, калі глядзіце, зараз апошні для того, каб з Крыма зрабіць паўвострава, зрабіць востраў, дастаткова гахнуць мост. Раней не было таких сродкаў, як бы так былі пагружныя дроны, якія максимум маглі несці на плячах там каля сотні кілаграмаў, але ж это было мало. И вот литерально, як бы так днями, так Украина похвалилась, что завершила выпробование. Это причем ён, як бы так, може ісці на глубине 40-60 метров, то бок его с поверхни ніяк не заўважыш. И може нести до 1000 килограммов в эквиваленте тротиловым, да. А 1000 это уже опоры моста, калі это накіравана яшчэ некалькі разоў, то лясніца, то и Крымский мост. И Крым застанецца не толькі без вады, як яны там плакаліся, але ж і без армейскага забеспячэння, да і ў прынцыпе без цывільнай, без ежы. Таму што багата, мы ж разумеем, што Крым сам не вельмі это самае вырабляў харчовыя прамысловыя тавары, і ўсё это в асноўным шло з Расіі. То зараз усё это будзе перапынена, і Крым сапраўды астанецца як востраў. А узгадайце, калі Украіне ўдалося, як бы так, мы ўсе збоку паглядзелі, нам падалося як бы так лёгка, калі Херсон русакі пакінулі. А яны пакінулі, таму што якраз лагістыка была адрэзаная. То бок яны зразумелі, што яны застануцца ў мяшку, і прычым без магчымасці папоўняць запасы. Вот тое ж самае зараз можа з Крымам адбыцца. Сергей, вось ёсць пытанне якраз ад нашых гледачоў. Кажуць, што у маскалёў дэфіцыт ракет супрацьпаветранай абароны. Я вось таксама хацеў вам задаць пытанне, а вось дзіўна, яны сцягнулі ў Маскву там дзесяткі, сотні панцыры, нейкія там яшчэ, яны нейкія новыя там сродкі распрацавалі супрацьпаветранай абароны. Але як мы бачым, гэта не працуе. Чаму? Сапраўды не хапае ракет? Ён сапраўды не хапае. Яно так і ёсць. Тому що, глядзіце, запасы ж абмежаваныя, як бы так, ніхто не разлічваў на доўгатэрміновыя войны. Вот глядзіце, той же Трамп, напрыклад, у вайне з Іранам, ён таксама скарыстаў практычна запас, я не ведаю, на колькі гадоў наперад. Так что, а у русакоў што? Панцырь, это, в прынцыпе, это ствольны, это кулемёты. Раз. Другое, это самое, глядзіце, што ў іх 300, 350 з'явіўся нейкі прамежкавач, 400 зараз найбольш прымяняецца. Украина уже это проходила, Украина нават была подаставала со складоў савецкіх С-125, старыя гэтыя комплексы савецкія, якія яшчэ во В'етнаме воевали, а менавіта з-за таго, што не хапае ракеты, не хапае, як бы так, это ж сур'ёзнае, это самае, калі внутрь ракеты залезть, это вельмі сур'ёзны выраб. Там электронікі багата, там як бы так, это рулі электронныя гіраскопы, там адны гіраскопы чаго каштуюць, яны ж это ж сур'ёзная рэч. То бок просто Россия не справляется с колькостью, спроба их не закупать, як бы северокорейские поговорывают, что они подтягнули так само. Но але ж, видать, там так само нема такого огромного запасу ракет. Тому это абсолютно реально. Зараз глядзіце, вот что поменяло, повторюся, логику теперешнего дня войны, это то, что приходится, як, например, американцы адпрацоўвалі ракетамі ад Пэтрыёта, якая каштуе пад $1 мільён, адпрацоўвалі шахеды, які там, даруйце, каштуе там максимум от 15 до 50 тысяч. То бок где ты напасешься этих ракет от Пэтрыёта? То уже американцы задумались, уже это самое, по-моему, японцам, ці то Mitsubishi, ці камусьці вот з таких вядомых канцэрнаў, як бы так, ідуць перамовы, каб ім таксама дазволіць вырабляць ракеты ад Пэтрыёта. І зараз пагаворваюць, што і ў Польшы тое ж самае будзе яшчэ ў Польшы дадаткова адкрывацца вытворчасць менавіта ракет для Пэтрыёта.
Сергей, ну вось узгадалі Трампа. Дарэчы, на гэтым тыдні адбыўся саміт лідараў вялікай сямёркі, і там Зеленскі сустракаўся з Трампам і з Макронам. Але больш цікавіць, якія вынікі сустрэчы Зеленскага з Трампам вось вы заўважылі за гэтыя дні, да? Што пішуць, што людзі кажуць? Тут вельмі важны быў момант. Украіне ўдалося, як бы так, ну, відаць, цераз дыяспору, цераз сваіх уплывовых людзей арганізаваць сустрэчу Усіка, чэмпіёна боксёра, з Трампам. Ну, а Усік, як это самае, хлопец просты, прапанаваў Дональду Бацькавічу, што вот кажа, вот у мяне дом у Киеве, магу вот вам вот задарма на тыдзень прадставіць, вы там пажывіце, паглядзіце, як кожны дзень это самае мы это сцеражэмся прылётаў з Расіі, з расійскага боку. Ну і Трампу, відаць, вот такая камунікацыя ў гарызанталі, яна да яго, ну вот. Разумееш, калі бывае вот палітыкі, яны ўвесь час камунікуюць з людзямі, якія, ну, не вельмі шчырыя, якія кіруюцца сваімі інтарэсамі, да? А тут, калі вот часам яны трапляюцца, ну, вот як Усік, ён дастаткова як бы шчыры быў, і я думаю, што яму ўдалося як бы так закрануць не толькі мозг, але ж як бы так і недзе сэрца як бы Трампа. Плюс к этому поговаривают, что Зеленский показал Трампу як бы наступствы якраз бомбардировки, калі по этой самой, по Киево-Печерской лавры русаки отрабатывали, да. Трамп это таксама вельмі выразила, и он як бы не чакаў, что Путин станет таким займаться. І таму як бы так на сённяшні дзень Украіна адчувае як бы так сваю і маральную перавагу, і як бы так ім удалося па сутнасці перацягнуць Трампа. Ну, але ж тут глядзіце, як бы так, тут не варта надта спадзявацца, тому што ўжо былі такія моманты, калі вы згадаеце, украінцы нават узрадаваліся, што яны з Меланіяй наладзілі контакт, і Меланія Трампенко, як украінцы з любоўю абазвалі, таму што яна здольная ўплываць на Дональда, да, пачала была даносіць яму нейкую інфармацыю. Ну, але ж, ну, тут ёсць праблема, таму што у Трампа ж самі разумееце, як бы ўзрост 80 гадоў і пастаянна такі шквал інфармацыі раз з розных бакоў, то ён як бы так, ну вот, як у калейдаскопе, калі-нікалі нешта можа як бы там месцамі вывальвацца, правальвацца. Ці хто-небудзь прынясе такі факт, які як бы так засмявае тое, што ён пачуў перад гэтым. Ну, але ж пакуль тактычна як бы так перамога цалкам па лініі вот міжнародных кантактаў і ўплыва на Трампа, то, конечно, на баку Украіны. І вось, дарэчы, таксама пра Іран трэба ўзгадаць, бо там паведамляецца, што ўжо падпісана здзелка. Сергей, што пра гэта вядома, што там з Іранам, і ці азначае гэта, што калі здзелка ўжо падпісаная, што Трамп зараз будзе больш удзяляць увагі заканчэнню вайны ва ўкраіне? Евген, тут трэба разумець, што для Трампа Іран это ўсё ж такі это стратэгія. Як бы тактычна мы бачым, што тактыку яны правалілі. Яны там нарабілі столькі ляпаў, пачынаючы ад таго, што згадайце літаральна яшчэ паўгады таму, калі ў Іране пачыналіся пратэсты. Это было паўгады ці можа трошку болей, да? І Трамп сам заклікаў як бы іранцаў выходзіць пратэставаць. І тады вот якраз гэтыя байцы КСІРа яны пазнішчалі вельмі багата пасіянарыяў іранскіх. Тых, хто б мог на сённяшні дзень пратэсты як бы ўнутры краіны ўзначаліць. То бок, ну, неўзгодненасць, конечно, страшэнная. І тым больш вот зараз Трамп спадзяваўся, што ён прыляціць, ну, ягоныя войскі прыляцяць, закідаюць Іран, Іран спалохаецца, а Іран не спалохаўся. І што? Іран пачаў супраціўляцца. І атрымалася, глядзіце, вот другая армія свету завісла в Украіне, а першая армія свету завісла в Іране, да? То бок это вот для того, каб вот это спесь пазбіваць, што з аднога, што з другога, да? Ну, але ж нагадаю, што ўсё ж такі у Трампа ёсць стратэгія, таму што, глядзіце, вот з Венесуэлай яны не здарма стараліся. На сённяшні дзень Венесуэла пастаўляе нафты на міжнародны рынок ужо на 60% больш, чым пры Мадуры. То бок это тое, што трэба было якраз Трампу. І тое ж самае, у прынцыпе, ён згодны, падобна, што ён пагодзіцца падпісаць
менш выгодны для Злучаных Штатаў, як бы так, мірны дагавор, менш выгодны, чым нават які быў падпісаны ў 15 годзе, 2015, які Трамп вельмі крытыкаваў, але ж падобна, чаму прыйдзецца падпісаць яшчэ горш для Злучаных Штатаў. Але ж самае галоўнае, што стратэгічна ён дабіваецца таго, што з Ірана будуць зняты санкцыі, і частка еўрапейскіх краін уже это пацвердзіла. А это гаворыць, што Іран просто сваёй нафтай залье, як бы так, ўсё, што можна. І это прывядзе да рэальнага зніжэння цен на нафту, і ў тым ліку, ну, нават вот некаторыя ўжо расійскія эканамісты, як бы так, паднялі гвалт, што цана можа ўпасці і до 20 до 30 $, а это ніжэй сабекошта той нафты, якая Расія здабывае. То бок Расію можа чакаць зноў-такі доля Савецкага Саюза. Ну што ж, на такой, думаю, добрай ноце скончым сённяшні стрым. Я спадзяюся, што сустрэнемся праз тыдзень, калі будзе што цікавае абмеркаваць. Ну а вы, паважаныя гледачы, стаўце падабайчыкі, падпісвайцеся на канал Радыё Рацыя, таксама на канал Пара. Наперадзе нас чакаюць вельмі цікавыя падзеі, і будзем за імі сачыць і іх абмяркоўваць. Дзякуй, Сергей, гонар і годнасць. Прый. Ну што ж, я з вами развітваюся. Жыве Беларусь.